Прывітанне, дражэнькі, з вами я Зміцер і чарговая 8-я частка жыцця раззброенага чалавека Сергея Пясецкага. Спадзяюся, вам маё чытанне падабаецца, таму чакаю падабаек, каментаў, расшару, а калі раптам яшчэ не падпісаныя, то падпіскі. Ну, паехалі. Наступнага дня, незадоўга перад 6-й гадзінай, Равенскі пагрукаў да мяне і запрасіў сваю майстэрню. Ён быў у вельмі добрым настроі і радасна пацёр рукі. Трэцяя серыя, паня, выйшла першай клясы. Все позы і все здымкі добрыя. Магу лёгка сабраць камплект. Таму не будзем сёння працаваць? Ну так, я абяцаў вам, аднак, даць па 10 000. Я заўсёды трымаю слова. Але сёння мы папрацуем крыху. І толькі для эксперыменту. Зробім некалькі забаўных здымкаў. Хачу таксама пачаставаць вас каваю. З каньяком, але гэта падбадзёрвае, і работа спорыцца. Равенскі даў мне апошнія здымкі і пачаў запарваць каву. Я праглядаў фотаздымкі і пераканаўся, што ўсё цудоўна. Я досыць добра ўжо ў тым быў абазнаны на падставе мноства папярэдніх тлумачэнняў Равенскага. Тым часам ён сказаў: адкладзіце ў бок тыя фотаздымкі, на якіх вы пазнаеце свой твар альбо Сабінін. Можа, выдалім іх, альбо паўторым здымкі з тварам у іншы бок. Я не здолеў нідзе пазнаць свой твар. Затое твар мадэлькі лёгка пазнаў на 2 здымках. Я звярнуў на гэта увагу Равенскага. То я глядзеў уважліва фотаздымкі і сказаў: адзін здымак выдалю з серыі. Але другі паўторым, бо ён вельмі цікавы. Яна цудоўная мадэлька. У кожнай позе эстэтычная. Калі мне пашчасціць знайсці добры збыт на гэтай серыі, вырабім некалькі наступных. Узровень вельмі высокі. Яны могуць нават пайсці за мяжу. Калі вы едзеце ў Варшаву напрыканцы наступнага тыдня, можа пашчасціць мне знайсці там жытло для сябе. Але, вядома, я вярнуся. І калі трэба будзе, папрацуем яшчэ. Можа, тады заплачу вам значна лепш, чым цяпер, бо цяпер не маю з гэтага ніякай карысці, толькі выдаткі. Акурат таму я і спяшаюся выехаць. Сабіна трохі спазнілася. Яна была ў вельмі добрым настроі. Калі прывіталася з намі, яна звярнулася да Равенскага. Сёння магу працаваць нават да 12-й, бо вольная ажно да панядзелка. Можа, скончым работу цалкам? Работа ўжо скончана, сказаў Равенскі. Здымкі выйшлі добрыя, ёсць поўная серыя. Паўторам толькі адзін, каб схаваць ваш твар. І зробім некалькі падрыхтоўчых здымкаў для іншых серый. Мяркую, што мы яшчэ папрацуем разам у будучыні. Тады да працы, весела сказала Сабіна. На пачатку вып'ем кавы, а для большага настрою трымайце па 10 000. Маю надзею, што вы задаволеныя. Ён даў нам грошы, а пасля растлумачыў коратка, якія новыя здымкі хоча зрабіць. Пасля выпітай кавы і некалькіх кілішкаў каньяку мы ўзяліся за працу. Нам пайшло лёгка. Да 8-й гадзіны паўтарылі паперадні здымак і зрабілі некалькі эксперыментальных. Сабіна пазавала весела і сама падказала Равенскаму ідэі 2 камічных сітуацый. А 8-й гадзіне мы развіталіся з нашым шэфам, выйшлі разам з яго кватэры. Сабіна ўзяла мяне пад руку і сказала: замест заўтра буду спаць у цябе сёння. Выдатна, вельмі рады. Бо заўтра хачу пайсці на цэлы дзень да сынка. Гэта маё найвялікшае шчасце, але спаць яшчэ рана. Хадзем на шпацыр і, можа, зойдзем куды на вячэру, да якой ціхай кавярні, бо гэта нашае развітанне. Можа, ніколі не ўбачымся больш. Калі захочаш, то ўбачымся. Не, хлопча, не захачу. Знайдзі сабе маладую дзяўчыну і кахайся. А мне штосьці іншае ў галаве. Але сёння буду думаць, што ты мой муж. У малой рэстарацыі мы з'елі добрую вячэру. Сабіна нават прапанавала выпіць гарэлкі. Сказала: як закруціцца мне галава, дык забудуся на ўсе непрыемнасці. Я збіраўся заплаціць за вячэру, але Сабіна захацела, каб абладзілі гэта па-сяброўску. Потым мы пайшлі ў напрамку майго жытла. У нейкі момант, ідучы супрацьлеглым ходнікам, я зірнуў уверх на вокны бібліятэкі. Я рабіў гэта часта раней, але ніколі не заўважаў іх другі раз святло. Затое сёння я выразна бачыў, што вокны ў маім пакоі асветлены з сярэдзіны. Святло было слабейшым, чым у іншых вокнах камяніцы. Дакладна такое самае, як бачыў папярэднім разам.
Сабіна здзівілася, што я перапыніў з ёю гутарку, зірнула таксама ўверх. Што ты там такое ўбачыў? Я не хацеў казаць ёй, у чым справу, бо баяўся, што не захоча застацца ў мяне на ноч. Паказаў рукою ўверх і сказаў: вельмі прыгожая сёння ноч, зірні, якое прыгожае неба. Можа, яшчэ пашпальцыруем? Ахвотна, калі ты не стамілася. Калі вярнуліся праз паўгадзіны, святла ў маіх вокнах не было. Пярэднія дзверы, ад якіх я меў ключ, былі яшчэ адчынены. Мы ціха ўзняліся сходамі, Сабіна баялася, каб Равенскі не спаткаў нас разам. Яна не хацела, каб ён ведаў, што ў нас раман. Дамовіліся, што калі спаткаю дзядка на сходах, распачну з ім размову. Але лесвічная пляцоўка была пустою. Я ўвайшоў у калідорык і ставілі дзвярэй майго пакою. Я намацаў далонню запалкі ў шчыліне. Гэта мяне здзівіла, бо я быў пэўны, што нехта ходзіць у мой пакой. Можа, ён заўважыў, што я ўсунуў запалкі ў шчыліну і пасля, як зачыніў дзверы, вярнуў іх на месца? Я пачаў прыслухоўвацца, але да маіх вушэй даляталі толькі лёгкія крокі Сабіны, што ўздымалася сходамі. Я запаліў святло і уважліва агледзеў бібліятэку, бо баяўся, што таямнічыя духі падрыхтавалі мне нейкі выбрак. Але ўсё было ў парадку. Сабіна ціхенька ўвайшла з калідорыка да пакою і зачыніла дзверы. Потым падышла да мяне і спытала: чаму ты встрывожаны? Што з табою? Можа, спаткаў каго? Не, ўсё ў парадку. Але тут пахне гарэлым. Якім гарэлым? Як быццам бы нехта нешта паліў. Можа, суседскія квартаранты гатуюць вячэру? Сабіна адчыніла дзверы на балькон. Гэтак будзе лепей, сказала яна. Надвор'е цудоўнае. Чаму ты заўсёды трымаеш гэтыя дзверы зачыненымі? Зачыняю іх, калі выходжу. Можа быць дождж альбо бура. Мы паклаліся спаць. Сёння Сабіна была чулаю палкаю. Можа, таму, што была ў добрым настроі. А можа, хацела на развітанне пакінуць мне найлепшыя ўспаміны пра сябе. Ранкам я прачнуўся позна. Пакой залівала дзённае святло. Сабіна спала аголеная. Адна рука была пакладзена пад галаву, губы былі чырвоныя і напухлыя. Яна выглядала незвычайна і таямніча. Я задумаўся, што ёй цяпер сніцца і дзе блукае яе душа. Калі пасля яна збіралася сыходзіць, я хацеў яе прывесці, але яна рашуча запярэчыла гэтаму. Пацалавала мяне і сказала: забудзься пра мяне, шукай працы для сябе і шукай добрай дзяўчыны. Абавязкова ажаніся, бо самотным змарнуешся. Будь шчаслівы. Табе таксама зычу шчасця, каб добра выхавала сынка і мела з яго пацеху. Дзякуй табе за ўсё. Сабіна сышла. Мне было шкада яе. Я адчуў, што пакідае мяне не толькі прыемная каханка, але і вельмі добрая кабета. Я выйшаў на балькон і схіліўся ўніз. Хацеў яшчэ раз яе пабачыць. Пачуў, як адчыніліся пярэднія дзверы, потым назіраў за Сабінаю, калі ішла ходнікам. Яна выглядала сціпла. Яе рукі былі свабодныя, упэўненыя. Я падумаў, што калі азірнецца і я пабачу яе твар, дык спаткаемся ў жыцці яшчэ раз. Калі не, дык ніколі. Сабіна дайшла дарогу вуліцы, зірнула ўлева і перайшла дарогу. Спынілася на супрацьлеглым ходніку. Потым абярнулася ў маім напрамку. Яна была далёка. Але я меркаваў, што яна шукае вачыма мой балькон. Я паслаў ёй паветраны пацалунак. Яна ўзняла руку ўгору, потым апусціла яе і знікла за рогам. У сераду апоўдні Равенскі пагрукаў да мяне. Ці можна зайсці да вас? Спытаў. Ласкава запрашаю. Дзядок прынёс кардонную скрынку, у якой была спіртоўка, бляшаны імбрык, ранделек, некалькі талерак, філіжанак, лыжачак, лыжка, відэлец, нож і вялікая бутэлька дэнатурату спірту. Хачу збагаціць вашу гаспадарку. Нашмат выгадней і танней гатаваць сняданак дома. У каміне вы зможаце гатаваць нават суп. Патэльні не маю. Гэтыя рэчы мне не патрэбныя. Забірайце іх. Вялікі дзякуй. Нават думаў, каб самому гатаваць. Але здавалася мне, што цяжка гэта арганізаваць. Зусім не. Да таго ж, кватаранткі гатуюць дома. Зараз паспрабуем. Я заслаў стол газетамі, Равенскі згатаваў ваду і запарыў гарбату. Вы пераканаецеся, казаў дзядок, што як будзеце сабе гатаваць, дык есці будзе смачней і танней.
Зразумела, абеды цяжка рабіць самому, але сняданак і вячэру найлепей гатаваць дома. Я быў зрушаны яго клопатам пра мяне. А цяпер, працягваў, я пакажу вам закончаныя вашы 3 серыі. Гэта ўжо тавар для гандлю. Якраз некалькі камплектаў я завязу ў Варшаву. Падаў мне 3 каперты, у якіх было па 6 фотокартак. На адваротным баку кожнага здымку была вялікая пячатка «Эрас», а таксама 3 літары АВО. Акрамя таго, серыі былі пранумараваныя ад 1 да 6. Я з зацікаўленнем прагледзеў фотаздымкі, хаця і добра ведаў іх. Цяпер яны выглядалі выдатна. «Ну як?» – спытаў Равенскі. «Дасканала», – сказаў я шчыра. «Дык вось, бачыце, кожная работа можа быць выканана і кепска, і добра. Калі ўкласці ў працу трохі інтэлекту, густу, ахвоты, дасягнення добрых вынікаў, то вынік яе будзе добры. Такія здымкі хутка распаўсюджваюцца, бо на іх ёсць попыт, калі яны прыгожыя». Размаўляючы з Равенскім, я меў ахвоту задаць яму одно пытанне. Нарэшце я наважыўся яго вымавіць. «Ці ведаеце вы Сабініна прозвішча?» «Так». «Можаце мне яго сказаць?» «Вы маглі яе самі спытацца. Не прыйшло мне да галавы. Ведаеце, я ўвесь час пра яе думаю. І шкада мне яе. Калі зірнуць на гэтыя здымкі, дык выглядае яна разбэчанай куртызанкаю. У сапраўднасці ж гэта вельмі прыстойная, сур'ёзная жанчына. Думаю, як ёй дапамагчы». Равенскі тарабаніў пальцамі аб стол і доўга маўчаў. Потым сказаў: «А ці не прыйшло вам да галавы, што варта ажаніцца з ёю? Яна старэйшая за вас, але гэта не мае вялікага значэння. Да таго ж лепей жыць з жанчынай 20 год шчасліва, чым з маладзіцай 30 нешчасліва. Мелі б жонку надзейную, прыгожую, здаровую, сціплую. Вы ведаеце, што ў яе ёсць сын?» «Так». «Яна ахвяруе сабою дзеля яго. Цяжка працуе, а мела мноства магчымасцяў лёгка і шмат зарабляць. Такі, як гэта называюць, тавар, цэніцца ў шыкоўных салёнах распусты. Ёсць тут такія для заможнай публікі, але яна мае прыродную прыстойнасць. Да распусты яна не падыходзіць». Я доўга размаўляў з Равенскім. Выявілася, што ён даўно ведае, што мы былі з Сабінаю каханкамі. Ён лёгка зрабіў выснову з нашых паводзін. Не збіраўся згадваць пра гэта, але з нагоды размовы пра Сабіну сказаў мне. Я быў здзіўлены, ды нават прысаромлены яго кемлівасцю. Ён пасміхнуўся і зірнуў мне ў вочы. Трэба ўмець глядзець на людзей і рэчы. Трэба слухаць словы, але думаць пра іх мэты. Трэба звяртаць увагу не на тое, што само кідаецца ў вочы, але на прыхаваныя дробязі. Не трэба цалкам чапляцца за рэчы, але знаходзіць іх характэрныя дэталі. Вы памятаеце ваше знаёмства са мною на біржы працы? Памятаю. Дык там было каля 200 мужчын, а я выбраў вас беспамылкова на падставе некалькіх дробязяў, якія я заўважыў і якія характарызавалі мне вас так, як быццам бы я ведаў вас змалку. З іх я зрабіў выснову, што вы надаецеся мне фізічна і псіхічна. Бо, зразумела, я б не працаваў з якім вісусам альбо ардынарным ёлупнем. Я вам дапамог, вы таксама мне прыдаліся. Словам, я не падмануўся. А да таго ж, людзі недальнабачныя псіхічна не ўмеюць выбраць сабе нават жонкі. Найбліжэйшай істоты на свеце. Прабачце, вы былі жанаты? Хутчэй сцвердзіў, чым запытаўся я. Так. Шчасліва? Так. Вельмі. Меў у жонцы надзейнага і добрага сябра, але яна памерла. Тыф. І маё асабістае шчасце, сапраўднае шчасце, скончылася. Толькі пасля сённяшняй размовы я зразумеў, з якім цікавым чалавекам маю дачыненне. Гэта быў мысляр, псіхолог, аналітык. Як здольны следчы суддзя, ён будаваў з дробязяў высновы, са слядоў довады. Калі спытаў яго, як здагадаўся, што я і Сабіна каханкі, ці не з таго, што на другім сеансе мы добра пазавалі, ён адказаў. Я зразумеў адразу ж, як яна прыйшла. З гучання яе голасу, з выразу твараў,
і яе, і вас. А калі ў нейкі момант яна паклала далонь на вашу далонь, вы скоса зірнулі на мяне, ці заўважыў я гэта, і паспрабавалі незаўважна адсунуць сваю далонь. Калі б вашы стасункі былі такія самыя, як першым разам, гэтага не здарылася б. Заўтра ранкам Равенскі з'ехаў. Я часта ўзгадваў яго і задумваўся над тым, што ён мне казаў пра свой метад назірання за людзьмі. Я пачаў таксама звяртаць большую увагу на людзей, якія мяне атачаюць, і на характэрныя дробязі. Таго ж дня ўвечары я пайшоў у більярдную залю чырвонага штрала. Колькі ў ёй я не заспеў. Зрэшты, я не спадзяваўся на гэта, бо ён казаў мне, што ў гэтай рэстарацыі звычайна гуляе ў пятніцу і суботу. Заля была запоўненая заўзятарамі. Пры галоўным стале гуляў малады таўсташчокі мужчына, якога называлі бурмістр. Праціўнікам яго быў хударалявы, лысаваты спадар сталага веку. На ім была чорная адзежа, і з-за зялёнага твару і глыбокіх вачніц ён выглядаў на нябожчыка, якога за добрыя паводзіны на могілках адпусцілі ў адпачынак. Яго звалі Годвін. Пасля кароткага назірання я зарыентаваўся, што Годвін вельмі добры гулец і дае бурмістру ажно 20 пунктаў форы. Гэтую партыю Годвін прайграў і прапанаваў другую партыю па 2000. Бурмістр пагадзіўся. Тады Годвін, нашараваўшы кій крэйдаю, выняў з кішэні нагавіц хустку і выцер ёю далоні. Потым схаваў яе ў іншую кішэню. Гэта прыгадала мне ўмоўны знак колькі. Магчыма, гэта было выпадкова, але падумалася мне, што Годвін дае некаму знак, што прайграе. А стаўкі гульні падвысіў дзеля таго, каб запэўніць іншых, што гэтую партыю выйграе. Адзін з заўзятараў звярнуўся да мяне. «Ставлю 1000 на Годвіна. Пойдзеце ў заклад». «Добра». Я уважліва сачыў за гульцамі. Я заўважыў, што Годвін гуляе надзвычай старанна. Гэтаксама, як Колька, калі той гуляў на спуск. Зразумела, ён прайграў. Заўзятар, з якім я пайшоў у заклад, сунуў мне пакамечаную банкноту, маю выйгранку. Толькі цяпер я заўважыў, што гэта Куба, авантурнік, які распачаў бойку ў шынку на Завальнай. Цяпер ён выглядаў на саліднага, спакойнага мужчыну. Мяне, відаць, ён не пазнаў, і другі раз в заклад са мною не пайшоў. Я надалей сачыў за гульцамі. Годвін прапанаваў бурмістру гульню на 4000. Той не наважыўся, але нейкі маладзец, што сядзеў сярод заўзятараў, сказаў яму: «Пайду да цябе ў долю, 2000». Тады бурмістр наладзіўся гуляць на 4000. Я уважліва назіраў за Годвінам, які цяпер не даў ніякага знаку і пастанавіў, што гульню гэтую ён выйграе. Прапанаваў заўзятарам заклад на 1000 марак, ставячы на Годвіна. Партыю Годвін выйграў, але трывала яна вельмі доўга. Відавочна, яму было неабходна гэтым разам выйграць. Я ўжо зразумеў тактыку яго гульні, якую заўзятары называлі выцягваннем жылаў. Калі ён замінаў гульні праціўніку, спрытна расстаўляючы шары пры люзах і выкарыстоўваючы яго хібы. Я выйшаў з більярднай, маючы 2000 выйгранкі. Пералічыў у думках свой капітал. Валодаў 22 000. Гэта была найвялікшая сума, якую меў з часу запісу ў войска. Але іх гэта не было шмат. Можна было жыць за іх вельмі сціпла 1,5 месяца. Тым часам набліжалася восень. На зіму трэба было абавязкова купіць нейкае паліто. Былі іншыя пільныя патрэбы, таму жыў надалей вельмі ашчадна і пачаў гатаваць сабе сняданак дома. На біржы працы надалей нічога для мяне не было. Я страціў надзею, што атрымаю нейкую працу. Колькасць беспрацоўных расла, і сярод іх панавала горыч. Яны лічылі ўрад няздольным, які наогул не цікавіцца лёсам беспрацоўных. Марна псаваліся сілы, час і праца, якія маглі быць карысныя для ўсіх. Акрамя таго, беспрацоўныя, якія доўга не мелі занятку, пачувалі сябе засуджанымі на галодную смерць. Некалькі разоў у бюро здараліся сутычкі між беспрацоўнымі і чыноўнікамі. Аднаго дня выклікалі нават паліцыю, якая арыштавала некалькі чалавек. У пятніцу Колька не прыйшоў у більярдную чырвонага штрала. Відаць, гуляў недзе ў карты. Ён папярэджваў мяне, што не заўжды можа прыйсці ва ўмоўленыя дні, бо часам трапляюцца яму іншыя шансы.
Я меў ахвоту напісаць яму, але адмовіўся ад гэтага, не хацеў дакучаць. Зрэшты, і яму шчасціла мала. Жыў, абы пратрываць. У нядзелю я абудзіўся рана. У доме панавала ціша, за вокнамі абуджаўся світанак, і было чуваць, як горад прачынаецца. Я спрабаваў заснуць, але не мог. Перашкаджалі мне думкі. У нейкі момант падалося мне, што каля каменка ляжыць на цёмным паркеце 2 манеты, срэбраныя альбо нікелевыя. Я здзівіўся гэтаму, узняўся з ложка і падышоў да каменка. Убачыў 2 плямы старыну, якія застылі на падлозе. Я быў упэўнены, што учора гэтых плямаў не было. Не было іх удзень, але маглі яны з'явіцца ўвечары альбо ўночы. Я быў таксама ўпэўнены, што я гэтых плямаў не зрабіў, бо не меў свечкі. Разважаючы над гэтым, я прыйшоў да высновы, што нехта наведвае мой пакой, што суботу ўвечары. Раней, калі я вяртаўся з Сабінаю са шпацыру і ўбачыў святло, была субота. Учора таксама была субота. А першы раз таксама адбылося гэта ў суботу. Але з якою мэтаю адбываліся гэтыя візіты? Нейкая мэта мусіла ў гэтым быць. Але якая? Можа, нехта хоча адпудзіць мяне адсюль? У гэтым разе дзейнічае надзвычай вытанчана, намагаецца быць незаўважным, не робіць ніякіх жартаў. Аднак гэтыя візіты вельмі прадуманыя і таямнічыя. Незважаючы на страхі Жубжынскай і яе расказы пра духаў, што гойсаюць па бібліятэцы, я не верыў, што гэта звышнатуральныя справы. Я дапускаў, што ўсё тлумачыцца проста, але не мог гэтага разгадаць. Я ўрэшце пастанавіў, што прысвячу некалькі суботніх вечароў разгадцы загадкі. Непрыемна было спаць у пакоі, жыць у ім, калі не адчуваў сябе тут бяспечна. У наступную суботу, калі змяркалася, я вярнуўся да хаты. Усунуў ключ у адтуліну замку з боку пакою, потым расшнураваў абутак і выйшаў на калідорык. Зрабіў выгляд, быццам зачыняю дзверы на ключ, але пакінуў іх толькі пры адчыненымі. Пасля пайшоў, тупаючы нагамі ў напрамку лесвічнай клеткі і ўніз да 4-го паверху. Там зняў боты і паціху вярнуўся ў свой пакой. Зачыніў бязгучна дзверы і выняў ключ з замка. Потым узяў свой вайсковы мундзір і паклаў яго на падлогу. У нішу між высокай дубовай спінкаю, ложка да дубовай шафаю. Сеў там, лічачы, што добра схаваўся. Калі б нехта ўвайшоў праз дзверы, альбо нават злез з даху на балкон і трапіў у пакой, хутчэй за ўсё не заўважыў бы мяне. Было ціха. Я сядзеў нерухома. Мае вочы, прызвычайныя да цемры, адрознівалі абрысы стала і крэслаў, да таксама светлыя плямы твараў на партрэтах. Затое правы бок пакою патанаў у змроку. Сплывалі дзесяткі хвілін, панавала ціша. Час ад часу чуў груканне парадных дзвярэй долу і крокі людзей, што ішлі сходамі. Меркаваў, што мая засада ў гэты вечар будзе безвыніковая. Мне карцела пайсці ў горад на шпацыр, бо ў суботу вуліцы былі дапазна поўныя людзей, але каля паловы на 9 вечара пачуў на калідорыку ціхі шоргат, быццам бы вельмі асцярожныя крокі. Яны затрымаліся ля маіх дзвярэй, потым клямка лёгка здрыганулася, падумаў, што нехта спрабуе адчыніць дзверы. Сэрца хутка забілася ў маіх грудзях. Я чакаў, што зараз у пакою войдзе невядомы госць. Асцярожна прыняў больш выгоднае для ўсхоплівання на ногі становішча, але дзверы не адчыніліся. Затое падалося мне, што чую, як аддаляюцца крокі. Потым недзе далёка грукнулі дзверы, і я палічыў, што на гэтым усё скончылася. Напэўна, дух адчуў маю прысутнасці сышоў, а можа, я зрабіў памылку, што не пакінуў запалкі ў шчыліне дзвярэй, як рабіў гэта заўсёды, калі выходзіў з дому. Гэтак разважаючы, я сядзеў яшчэ пэўны час у сваёй схованцы і збіраўся неўзабаве яе пакінуць. Раптам я пачуў у глыбіні бібліятэкі нейкі дзіўны скрыгат. Потым пачуўся лёгкі шоргат, пасля каля каміну з'явілася невыразная постаць, святлейшая зверху.
На імгненне я знерухоміў ад здзіўлення, потым, баючыся, што таямнічае здань знікне, усхапіўся на ногі і скочыў наперад у яе напрамку. Перад вачыма з'явіліся мне выразныя абрысы чалавечага твару. Але ў гэты самы момант мяне агаломшыў моцны удар у галаву. Нейкі металёвы прадмет гучна ўпаў на падлогу. Я здолеў, аднак, схапіць абедзвяруч постаць чалавека, а не духа. Адчуў некалькі больш слабых удараў і, каб пазбегнуць далейшых, падаўся назад, цягнучы за руку свайго праціўніка. Адначасова прысеў і гэтак перакінуў праз сцягно не надта цяжкое цела. У наступнае імгненне я схапіў абедзвяруч шыю духа, сціснуў моцна далоні і пачуў голас, падобны да енку. Тады зразумеў, што мой праціўнік – дзяўчына. Аслабіў далоні, узняўся на ногі і сказаў: «Прашу встаць». Я дапамог дзяўчыне ўзняцца і пацягнуў яе за руку ў напрамку дзвярэй. Крутануў уключальнік, і святло заліло пакой. Перада мною, трымаючы адну далонь на шыі, стаяла маладая дзяўчына з чорнымі, гладка зачасанымі назад валасамі, цёмнымі вачыма і бровамі. Я адразу зразумеў, хто яна, бо мела твар дзяўчыны, чый партрэт я ўбачыў у майстэрні Равенскага. Значыцца, яго дачка? Я са здзіўленнем пазіраў на яе. Яе вусны перакрывіла пагардлівая усмешка. Але ж вы баяка. Баяка? Ну, ясна. Адважны чалавек ніколі б не кінуўся гэтак усляпую, яшчэ і на жанчыну. Адкуль я мог ведаць, хто гэта? Маглі б запаліць святло. Мяне дзівіць, што я мушу перад вамі апраўдвацца у маім пакоі. Я была ўпэўненая, што вас няма дома. Мяне не цікавіла ваша кампанія і надалей не цікавіць. Таму мне вас перапрасіць і выйсці адсюль? Зараз я сыду. Вы злавілі мяне в засідцы, ці так? Зарабіў засаду, але не на вас. Я лічыў, што будзе гэта нехта зусім іншы, магчыма, здань. Але не думаў, што гэтак пазнаёмлюся з дачкою пана Равенскага, якога люблю, шаную і якому дужа ўдзячны. Гэта для мяне вялікі гонар, гаварыў я трохі іранічна, трохі са злосцю, бо мне моцна балела галава з левага боку над вухам. Але ж вы, калі хацелі нешта тут рабіць, маглі прыйсці звычайнай дарогаю. Натуральна, я б дазволіў вам. Я не хацела прасіць дазволу ў вас. Магла б ісціся без яго. У гэткім разе не трэба на мяне наракаць. Вы маглі мяне пакалечыць. Ах, бляшаным ліхтаром? Нават кулаком можна забіць. Вы ўмееце? Ведаю, што магчыма. Дзяўчына апусціла далонь, і я ўбачыў на яе шыі цёмныя плямы ад маіх пальцаў. Але ж і яна атрымала, падумаў я. Я пайшоў да дзвярэй, узяў з вешала кепі і сказаў: «Іду на шпацыр. Вярнуся праз гадзіну. Ці гэтулькі часу вам досыць? Досыць чвэрці гадзіны, але вы можаце застацца. Змыйце кроў з твару, зірніце ў люстэрка». Мяне трохі задзёргалася скура над вухам ад удару ліхтаром. Здёрлася. Памылка, прабачце. Зранкі нацякла кроў, якая размазалася па скроні. Я абмыў твар у рукамыйніку і абцёрся насоўкаю, бо не хацеў пэцкаць рушніка. Дзяўчына тым часам узняла з падлогі ліхтар і свечку, ды паставіла іх на камін. Потым сабрала раскіданыя кніжкі і падышла да адной з шафаў. Выняла з кішэні ключык і адчыніла дзверкі. Паставіла на паліцы прынесеныя кнігі і пачала выбіраць іншыя. Я назіраў за ёю з зацікаўленнем, і мне карцела засмяяцца. Такою была мэта наведвання духа. У нейкі момант сказаў: «Вы кожную суботу змяняеце тут кніжкі. Можа, наступную суботу пачакаю вас і дапамагу? Не трэба, дам сабе рады». Пэўны час яна маўчала, а потым сказала: «Старая вар'ятка. Калі мы мелі гэты пакой, яна таксама не дазваляла карыстацца кніжкамі. Але ў мяне быў ключ, які адчыняе ўсе шафы. Потым бацька з'ехаў з гэтага пакою, але я надалей брала кнігі, калі тут нікога не было. Там за шафай ёсць дзверы ў нашы пакоі. Цяпер я разумею, кватарантаў выстрашылі, бо яны перашкаджалі. Ці вы хочаце, каб я захоўваў у сакрэце вашы наведванні? Вы самі гэта зробіце, бо пакой з духамі танней каштуе. Акрамя таго, вам будзе прыемна згуляць рыцара і прыслужыць маладой і прыгожай дзяўчыне. Нават прыгожай? Усклікнуў я саркастычна. Ну, не такой прыгожай, як, напрыклад, пані Сабіна.
адпарыравала яна зласліва. Бо пані Сабіна гэта прыгажосць асаблівая, ці не так? Так. У гэты момант яна павярнула да мяне твар і прымружыла вока. Гэта рассмешыла мяне, хаця і разумеў, што яна ведае пра мяне і Сабіну больш. А вашаму тату таксама нельга казаць пра знаёмства з яго улюбленай дачушкай? Таксама народны герой, таксама. Бо бацька сам можа зрабіць нават вялікае свінства, але не зразумее малога свінства сваёй крывіначкі. Я не хачу абцяжарваць яго сумленне. Я зраблю паводле жадання. Прыгожыя дзяўчыны? Няхай будзе прыгожая, трохі лепш. Не прыгожая, але чароўная. Вельмі добра, але вы нудны тып. Чаму? Дзяўчына замкнула шафу і схавала ключык. Узяла з падлогі некалькі кніжак, якія сабе выбрала. Потым, жмурачы лёгка вочы, сказала: «Вам няма чаго рабіць. Вы нудзіцеся, як малпа на пальме. І вам не прыйшло да галавы пацікавіцца гэтымі кніжкамі. Нават цяпер, калі я адчыніла шафу, вы не ўторкнулі туды носа. Вас нічога не цікавіць. Толькі раз да вас трапіла газета, і тая, відаць, узятая ў скверы з лавы. Вы умееце чытаць? Нават пісаць? Ага, любоўныя лісты. Так. Любая Сабіна, маё грэцкае божства, сэрца маё, я дадаў, млею з роспачай, што цэлы дзень не бачыў тваіх прамяністых вачэй. І што далей? Запытала дзяўчына. Тваёй цудоўнай усмешкі, дадаў я. Гэта нават не блага, як для пакаёўкі. А для вас трэба пісаць вершамі? Зразумела, вялікай і прачулай паэмай, такой з перламі, рубінамі, тюльпанамі. Добра, наш народны герой. Дзякую за мілы і прыемны візіт. На здароўе. Дзяўчына ўзяла ліхтар і зграбна праслізнула за шафу, якая адным бокам была высунута ў пакой. За імгненне я ўбачыў, што шафа пасунулася на месца. Потым я пачуў, што зачыніліся дзверы, і павярнуўся ключ у замку. Я стаяў перад шафаю і разважаў пра нашу размову. Сапраўды, дзіўная дзяўчына. А што яна ведае пра Сабіну і пра мяне? Можа, ўсё? Так Равенскаму, відаць, з ёю цяжка. Але чаму я ніколі не бачыў яе ў яго кватэры? Ніколі не адчыніла дзверы, не ўвайшла ў майстэрню. Нават не спатыкаў яе на сходах. Цікава, які яе завуць? Назаўтра я паспрабаваў адсунуць шафу ад сцяны. Я зрабіў гэта з лёгкасцю. Яна слізгала па паркеце нават пры малым высілку, як па лёдзе. За шафаю я ўбачыў дзверы. Націснуў калямку, яны былі зачыненыя. Зазірнуў у шчыліну ад ключа, всередине было зусім цёмна. Відавочна, там быў малы пакой побач з майстэрняй. Равенскі ўжываў яго для праяўлення негатываў і выраблення адбіткаў. Той ночы я доўга не спаў. Мне балела вытнутае месца на галаве, і думкі стала вярталіся да размовы з дачкою Равенскага. У панядзелак я пагрукаў у дзверы кватэры Жубжынскай. Старая адразу мне адчыніла, быццам стаяла за дзвярыма і чакала мяне. «Добры дзень», – павітаў я яе. Гаспадыня маўчала і з боязню пазірала мне ў вочы, потым паварушыла губамі, нібы смакуючы нейкія словы, якія манілася сказаць. Нарэшце вымавіла. «І вы таксама з'язджаеце?» «Чаму?» «Бо гэтак вы выглядаеце». «Як выглядаю?» – спытаў я і аўтаматычна даткнуўся пальцамі балючага месца на галаве. Там быў вялікі сіняк, які зачапіў верхнюю частку шчакі. Старая, відавочна, адразу яго угледзела. «Вас напалохалі?» «Не, хацеў з вамі пагутарыць». «Пагутарыць? Пра што?» «Пра адну справу. Можа, зойдзеце да мяне на пару хвілін». Гаспадыня яшчэ болей занепакоілася, даткнулася пальцам кончыка носам, быццам хацела спраўдзіць яго тэмпературу. Потым зірнула ў глыб кватэры, пасля прыцініла дзверы і зняла ланцужок. Урэшце адчыніла іх. «А можа, будзеце ласкавыя зайсці да мяне?» Я зноў апынуўся ў застаўленым мэбляю сталавым пакоі. Старая выйшла на хвілінку. Я чакаў на яе. Сапраўдная мэта майго візіту была падспуднаю. Я хацеў даведацца, як зваць дачку Равенскага. Гэта не давала мне спакою. Мне здавалася, што калі я даведаюся гэта, я лепей зразумею паводзіны дзяўчыны, якую нават яе бацька, добра гэта памятаю, акрэсліў як дзіўную.
Да яе ў мяне было некалькі пачуццяў. Злосць, бо яна кпіла з мяне, бо набывала паставу мудрай ды нават маралізуючай асобы. Віны да яе, бо ўсё ж і я яе патрубаваў, можа нават балюча, калі кінуў на падлогу, а потым сціснуў за горла. Захаплення, бо ўсё ж паходы па кнігі і палоханне кватарантаў не былі звычайнымі. Старая вярнулася ў пакой, на плячах у яе быў накінуты ваўняны шаль, які яна прытрымлівала рукою на грудях. Яна села ў крэсла і, вывучальна свідруючы мяне вочкамі, схаванымі ў сетцы глыбокіх маршчынаў, спыталася: «Зрабілася нешта кепскае?» Пэўны час я маўчаў, потым прамовіў, надаючы твару скораны выраз: «Так, справы паважныя. Але калі гэта мусіць быць таямніцаю, то няхай застаецца поўнай таямніцаю. Таму я не буду вам нічога гаварыць. Я казаў, што наважыўся жыць у бібліятэцы, нягледзячы на тое, што там робіцца. І буду там жыць. Абяцаю вам, што нікому не скажу, калі там нешта здарыцца. Але вы самі хочаце мне нешта сказаць? Хачу заплаціць вам квартплату да канца году. Так мне параіў пан Равенскі, бо я зарабіў трохі грошай. Гэта для мяне найважней, дах над галавою. Добра, гэта вельмі сумленна. Ёсць кватаранты, з якімі мушу судзіцца за квартплату. Я стараюся плаціць, як толькі магу. Я даў Жубжынскай 2000 марак і дамовіўся, што заплаціў за пакой да канца году. Гэтым разам яна дала мне квіток, што атрымала плату за пакой разам з папярэднімі. 3000 марак за паўгода. Потым я спытаў: «Ці мог бы я паглядзець дамавую кнігу?» «Дамавую кнігу? А навошта?» «Вы зацікавілі мяне прозвішчамі кватарантаў. Сапраўды нязвыклыя, таму хачу спраўдзіць, ці між імі няма нейкіх маіх знаёмых». «Добра, я дам вам кнігу, але, можа, будзеце ласкавы дапамагчы запісаць новую кватарантку?» Яна пераехала ў суботу, ужо ўпісаная ў дамавую кнігу і дала пасведчанне асобы. «Зраблю гэта для вас. Вялікі дзякую. Бо дворнік, ведаеце, бедаю, п'яніца, гультай, нягоднік. Менавіта, зараз». Старая прынесла дамовую кнігу і папрасіла, каб я не затрымліваў яе доўга. Я абяцаў запісаць адразу новую кватарантку. Гэтак і зрабіў. А калі вярнуўся да хаты, пайшоў у свой пакой і пачаў шукаць у кнізе радкі запісаў пра Равенскага і яго дачку. Знайшоў іх. У дачкі было імя Алена. Узрост 17 гадоў, род заняткаў, навучэнка, месца нараджэння Ленінград. Я адразу занёс кнігу, аддаў яе гаспадыне праз адчыненыя дзверы да яе кватэры, падзякавала мне за запіс кватаранткі і спыталася: «Ці знайшлі вы што цікавае ў кнізе?» «Не, нічога цікавага, а ніводнага знаёмага прозвішча, апроч пана Равенскага». Хацеў сысці, але старая прынізіла голас і сказала: «Пане Лубень, ён яшчэ палохае». «Палохае, вельмі палохае». Я даткнуўся пальцамі сіняка на шчацэ. «Але мяне ён не настрашыць. Не». Жубжынская паклала палец на губы ў знак таямніцы, кіўнула спачувальна галавою і зачыніла дзверы. Цяпер яна да мяне не з'явіцца. Таго ж дня я агледзеў замкі ў шафах з кніжкамі. У суботу Алена сказала, што адчыняе адным ключом усе шафы. Прыкінуў, якой даўжыні мае быць ключык, потым пайшоў у краму са старымі жалездзінамі ў жыдоўскім раёне. Прадавец параіў мне, каб узяў цэлы жмут ключоў і падабраў дома, які хачу, згодна з памерам. Я пакінуў яму 1000 марак закладу і пайшоў назад. Лёгка знайшоў адпаведны ключык, які адчыняў усе шафы, занёс жмут ключоў прадаўцом, забраў пакінуты заклад і заплаціў за ключык 50 марак. На працягу некалькіх дзён я вывучаў змест шафаў, намагаўся класці ўсё па такім парадку, як было раней. Праглядаў кніжкі польскія, расейскія, французскія і нямецкія. Знайшоў шмат гадавых падборак ілюстраваных выданняў. Было мноства навуковых кніг з розных галін ведаў. Найбольш цікавілі мяне кніжкі з белетрыстыкі. Узяў некалькі раманаў і схаваў іх у шуфляду. З таго дня я пачаў шмат часу праводзіць за чытаннем. Калі надышла субота, увечары адчыніў шафу, з якой Алена брала кніжкі. Пры адчыненых дверцах паставіў крэсла. На яго спінцы
змясціў аркуш, на якім алоўкам напісаў: «Вітаю прыгожую Алену». На стале я паклаў адну выбраную мною да чытання кніжку, а на ложку каля падушкі другую. Быў гэта знак, што я чытаю. Мне карцела застацца і паразмаўляць з Аленаю, але баяўся, што яна палічыць гэта дакучлівасцю. На пачатку 9 гадзіны я пайшоў на шпацыр. Доўга цягаўся вуліцамі, але думкі мае ўвесь час беглі да дзяўчыны, якая можа гаспадарыць цяпер у маім пакоі. Не было ў гэтых думках эратычнага адцення. Яна цікавіла мяне, бадай, як асоба выбітная, смелая. Мне карцела з ёю паразмаўляць, ды нават пасябраваць. Але часта так бывае, што сарамлівасць і боязь быць навязлівым да дзяўчыны падзяляюць людзей нават назаўжды. Калі я вярнуўся да хаты, шафа з кніжкамі была зачынена. Крэсла стаяла каля акна, а на стале ляжала на сподачку вялікая груша і мой аркуш, на якім было дапісана выразным роўным подчеркам: «Віншую, вялікі прагрэс». Не ведаю, чаго гэта тычылася, майго кампліменту ці пакінутых да чытання кніжак, аднак мне было прыемна. Грушу я захоўваў да наступнай суботы. З'еў яе, каб не сапсавалася, і пакінуў на талерцы бісквітнае пірозіва, якое адмыслова дзеля гэтага купіў. Калі я вярнуўся дадому, пірожнае знікла са сподка. На яго месцы ляжала звычайная цукерка. Відаць, Алена не мела нічога лепшага, але гэтая цукерка падалася мне надта мілай і дарагой. Я захоўваў яе. Вось і скончылася чарговая частка. Да пабачэння, да новых сустрэч, даражэнькія.